Бяспечны для здароўя навагодні стол – гэта разумны падыход да выбару інгрэдыентаў ужо ў магазине. Прадуктовы шопінг – палова справы ў падрыхтоўцы да святкавання, а вынік яго поспеху – кантраляваць, што трапляе ў кошык. Асаблівую увагу варта надаць тэрмінам прыдатнасці, тэмпературным рэжымам захоўвання, гігіенічным патрабаванням, такім як герметычнасць упакоўкі. Парушэнне аднаго з гэтых пунктаў – рызыка для стрававання, як вынік сапсаваныя навагоднія святы. Не лянуйцеся выдаткаваць больш часу у магазине, але выбраць якасныя прадукты харчавання. Настойліва рэкамендуюць супрацоўнікі санэпідэмслужбы пад асаблівым кантролем гандлёвыя кропкі рэгіёну. В целях соблюдения санитарно-эпидемиологического законодательства в преддверии Нового года на административных территориях области проводятся надзорные мероприятия. Надзорные мероприятия включают в себя контроль предприятий торговли, общественного питания, объектов придорожного сервиса, где контролируются особенно сроки реализации продукции. Не забываць пра тое, што ёсць прадукты, якія хутка псуюцца, сярод іх мясныя і каўбасныя вырабы. Калі прадукт прадаецца ў разрэзе, тэрмін яго захоўвання скарачаецца. Если производитель не ставит срок годности продукции, то, согласно санитарных норм и правил, сроки годности 12 часов. Важна памятаць, што захоўваць такія прадукты пры пакаёвай тэмпературы больш за 2 гадзіны нельга. Гэта можа прывесці да скаплення бактэрый і таксінаў і ўзнікнення вострых унутраных інфекцый ці харчовых атручванняў. У аддзеле салодкай прадукцыі таксама трэба быць пільнымі. Самое главное, мы соблюдаем температурный режим и сроки годности товара. В среднем от 72 часа и более, до 120 часов. Рыхтуйце ежу ў такой колькасці, каб ужыць яе за 1-2 дні. Салаты вообще храниться не должны, но максимум 12 часов. Внимательным нужно быть всегда. Перасцерагаюць спецыялісты санэпідэмслужбы і ад прадуктаў, набытых на стыхійных рынках. З прадуктамі могуць перадавацца ўзбуджальнікі вострых унутраных інфекцый. У гэтым выпадку за наступствы ў адказнасці будзе толькі пакупнік. Софія Бережная, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».